Вітаночки мої шановні. Рада всіх бачити. Вітаночки мої шановні. Рада всіх бачити. Ать, не то. Так, повинно все працювати. Повинно все бути як належить. Я один тільки зараз чутливість проконтролюю. Так, все маємо. Ну что, поехали. Поплыли. Пограбли, пошли. Мы з вами зараз знаходимося ось у гэтым мястэчку. Я памятаю, наколькі я памятаю, нам трэба тут усього перанашаваць будем. Так, это что? Знішчана. Ну, гэта мы сабе. Перапрацуем, калі павернемся. Побегли. Трэба поесці. У нас клаустрофобія, на жаль, правда. Угу. Мы не можем спать. Нейкі там пэўны час. Ой, вітаночки, рада тебе бачити. Як виходные пройшли, до речі, як понеділок пройшов. Що цікавого відбулося у нас, покуль ми не були на сувязі. Що там, булками об'ївся? Не, я не такий вже святочний хлопець, як ти лишиш. Ми Великдень так не святкуємо. Ось було вельми стіпно. Што гэта ты скуголіш, што табе трэба нейкі шэлтер? Дзе, дзеўчына? Ціртхі, вітаначкі, давно не было цябе. У мяне ў госціках я толькі кавалачак з'еў. Не, ну, калі так уже лічыць агулам, ці з'еў штосьці, ці не еў, то вядома, што трошкі з'еў, але ж без фанатызму, як часам любяць казаць хлопцы усялякі. Без фанатызму. Распаведзіце лепш, што было ў нас на твічы, а то нешта учора у мяне выдаўся такі цяжкі дзень, бляха, так шмат працы было, што я нешта ўсё папрапускаў. Так, гэта сырое. Угу, так. Давай вось гэтую фарэльку з'емо. Яшчэ, мабыць, во. Прыгатавана, прыгатавана. Во. Шыкоўна. Так. А медвежье. І гэтая медвежья. Вось так. Усё. Адзем будем там спаць сабе, як чалавекі. А часам і Раліфа не зазірала толькі да магільшчыка. Чуеш ты, гнус? Сюды ідзі. Мне размова да цябе ёсць. Давай. Вось і тухні зараз цяпер тут. Гаўняк блахасты. Так. Той, што толькі за магільшчыкам глядзіш. Ай-яй-яй-яй. Не шляхетна гэта. Так, толькі кавалачак з'еў. Баброў з Рудзі ганялі. О, Рудзі да баброў дайшоў. Як у яго атрымалася? Як горад назвалі, ці мястэчка, ці вёску гэтую бабровую. А я вось зараз думаю, слухайце, я пруся сюды. Ці не будзе мне халадно? Просто мы зараз там будзем сядзець у гэтай каморцы. Мабыць, трэба будзе распаліць вогнішча сабе. Наваградак? Просто вось так банальна, наваградак. А чаму так? А як же ж бабры? Бабраградак. А вось так. Варта было. Так, на Великдзень выгарала, потым захварэла, моцна на тыдзень, потым адсыпалася. Ого, ось ты, бляха. Колькі ў цябе ўсяго адбываецца. Заўчора увогуле засмуцілі кругом, напілася сідру і да 6.
Цікаво. Неяк ти собі сама пригоду придумала, мені подається. Так, давай поглядим, що у нас по температурі. 4. Ось цікаво, як буде у ноч. Моцний, но упаде. Я про температуру раптом что. Давай мы по 2 годинки будем ось так ось. Класціся спать, каб не замерзти у хламіну просто і не откинуться тут. Бо план на сьогодні у нас такий. Ми виконали тут задачу свою, яку хотіли. Ох, який місяць. Місяць росте. Так, обошлися без клише. Давай ще годинку будем спать. Так. Бобры подобные на тропики для аматоров фуры. Може быть, хотя ведаешь, щиро кажучи, я не пам'ятаю, кабо тропіці было нечто подобное. Ну, вот этой гадки... Не, ну стилистика абсолютно не тая. Тут тропика. Ще годинку. Так, план. Мы пойдем с этой локации и пойдем у бок разборной чыгунки. Вось, и на разборной чыгунце мы будем себе робить куфар. Куфар для мяса, для засолки, как подрыхтоваться уже потихеньку, вось так полегеньку. Рыхтоваться до 25 дзён сну у шахте Лэнгдон. Вось такі план. Оля! Там, бачите, гэта ось такая буйная пляма нейкая на небе. Я такую раней не заўважаў. Цікава, типу галактику нават намалявалі на небасхіле. Ось там ще, бачу, такая падобная, правда? Вельмі... О, тая самая! Толькі там яна пакручаная на... Ну, давайте лічыць на 6-ю гадзіну. А там вось гэтая ў цэнтра. Яна глядзіць на 11-10. Так, логіка развіцця падобная, тыя ж праблемы з будаўніцтвам дарог. Адчуваецца як 0. Но у нас яшчэ нават запас ёсць. Бо у нас наш спальнік дае плюс 12. Як мы там? Минус 1 пакуль што. Ну, давай так, не спяшацца, паціху. Трэба паказаць праз космос, хай дасць экспертную ацэнку. Прапрацоўца неба, вось яно што так. Што? Гэтае сузор'е было толькі што вось тут, памятаеце, 2 гадзіны таму? То бок сузор'е адсюль пераехала сюды, а месяц адсюль пераехаў сюды. Ну, падаецца, праз космос ужо не патрэбны, церпкі. Падаецца, ўсё зламанае. Ці чакайце, гэтае сузор'е, яно дубляванае, проста яно было за гарамі гэтымі, за храбцінамі. Ну, нібы так, слухайце, сапраўды яно тыпу там было, яно просто дублюецца на небасхіле. Вось яшчэ недзе вось у тым месцы. А давай паглядзім. Хачу паглядзець над морам зараз. Ці вось гэтае сузор'е, 4 зоркі і тыпу вось гэтае, ну, назовем галактыкай. Вось я бачу, галактыка там уже ёсць над гэтым, над гарою. То бок яно, я так разумею, просто паттерном нейкім зроблена гэтае неба у гульню.
давай, давай. Шавяліся, дзеўчына, нешта ты марудзіш. І, ўсё, там аблокі. Там ужо аблокі, там ужо ляціць. Не бачна. Але галактыка заўважна, правда, вось гэтая па цэнтры? Ну, карацей. Выглядае сумнеўна, на жаль. Прыгожа, але сумнеўна. А вось, дарэчы, бачыце, вось галактыка, і вось там зноўку тыя самыя зоры падобныя. Падбяжы крыху. Топ-канал ухваляю. Пра космас, праз космас. А яны неяк не шмат відэа выкладаюць. Я ось даўно падпісаны на іх, але нешта не бачыў апошнім часам, каб яны выпускалі нешта. Так, ну що тут по температурі як? -3, давай годинку. Бедныя распрацоўшчыкі спрашчаюць сабе працу ў дробных дэталях, думаючы, што не заўважаць, а яны вечна берадыёбваюцца. Ну, ёсць такая, церпкі, такая наша ўжо праца. Карыстальнікаў маецца на ўвазе. Вось зноўку. Гэта пераехала сюды. Вось гэтая асобная галактыка, яна вісіць. І там тое самае. Во, бачыце, глядзі. Раз кавалачак, два кавалачак неба паўтараецца. І вось там 3. І яшчэ вось там было, атрымліваецца, ўжо пайшоў за гарызонт. Всё. Як там казаў адзін хлопец, мне гэты свет цалкам зразумелы. Я тут ужо ўсё даведаўся. І шукаю толькі пакою. І нешта там яшчэ. Ну як? -5. -5, давай. Усё, раніца прайшла. Вецер скончыўся нават. Ну, глядзіце, слухайце, нават у такіх месцах, як рыбацкая гэтая хаціна, можна спакойна спаць у спальніку, зробленага са скуры мядзведзя. Усё, бачыце, клаўстрафобія прайшла. Спальнік топ. Пытанняў няма. Так, дарэчы, вось гэтае трэба было перапрацаваць. Олдскул, вітаначкі. Па карабліках стрым? Слухай, а чаму па карабліках? Яны смутныя, яны не ведаюць, каму яны цікавы будуць. Мне яны не асабліва цікавыя. Амаль курорт. Уначы у нас так надоечы было. Зараз мы збіраем манаткі свае і цікаем адсюль. Трэба толькі пакінуць, я бачу там гэтую нажоўку і ўсё астатняе. Пампую падводную лодку. Ну, добра, кайфуем. Карацей, ты гэта ўжо павольна і павольна запавольваеш сабе геймплей. Так, усё. Пойдем. Вось гэтае чапаць.
і не чапаць. Можа, хай тут будзе ўсё ж такі ежа. Так, где-то наша вось туды. Ідзем у хату, скідаем усё лішняе. Ён актыўней тут нават у параўнанні з танкамі, нішто сабе. Больш хуткі геймплей. Карацей, я б хацеў, ведаеце, што зараз зрабіць? Я б хацеў зараз скінуць усё лішняе, узяць сабе ў паход. Сякеру. А сякеру мы, дарэчы, пакідалі ў разборнай чыгунцы, мне падаецца, ўсё ж такі. Падаецца, што там. Вось, ну добра, пойдзем у пячору, праз пячору, а не праз туннелі. Большасць падзей хутчэй адбываецца, проста закон таго, што мапа вялікая, так выглядае. А там же ще, я пам'ятаю, додали авіаносців. Просто я не розумію, куди я йду. Я це вже повинен був дійти до гэтага пірса. Ось він. Гэта давно було. Ну, зрозуміло. О, Тиртхи каже, що я так само подобаюся кораблики. Танки. Олдскул, только что сказал, что танки там помповал. А что уже здарылася у танку? Зусім усё кепска ў іх стало. Перед них глядзеў, стрымыў ради дропсу і нічога не выпало. Спачуваю. Так, нейкі ветер пайшоў, но, мабыць, туман хотя б. Гэтую смугу развеем. Так, что мы тут? Чорный медведь, высушена вантроба, лось высох. Добре, зараз мы гэта ўсё сюды позакидываем. Так, добре, тканіна, скура. Могли б даць хоць адзін з 3 танкаў, не резервы, ды нават незвычайна, а часовыя толькі резервы. О, дарэчы, гэтая механіка з гэтымі часовымі резервамі просто ганьба мяне. Яны іх, калі пачалі рабіць, увогуле, я штось мне не спадабалася. Абсалютна. Скідай. Скідай, так. Гэтую рэч, не, я пакуль што з сабой гэтую рэч возьму. Давай ходим, мы дровы скинем сюда. 22. 22? Ёлтама. Уяўляеце, мы сабе просто вытворчасцю гэтых вось ваўчынага паліто і ваўчыных нагавіц нож з 93% до 22 скарысталі. Чмурэць. Та ты шо? Да. І даю ўсё. Так, гэта мне спатрэбіцца. Гэта я зараз перапрацуем. Да. Так. Я так аднойчы на стримах назапасіла 30 лутбоксаў для теса, і хоць бы з аднаго штосьці крэснае выпало ў куру. На казино пачынаеце скардзіцца. Пейтроліць. Так, давай мы гэта прыгатуем усё, што ёсць. Паходні мы зрабілі. То ўсё і зрабілі. Клаўстрафобію мы сабе павярнулі, пакуль сядзім тут. Так, ну што, трэба ісці.
Трэба ісці. 1,85. Так, толькі адзінае, што колькі мяне вага. Гэта зразумела тут усё. Так, нажа мы будзем гастрыць тады каменьчыкам. Варыянтаў іншых няма, мне падаецца. Фотаздымкі, гэта зразумела, тут зразумела, усё гэта патрэбна. Так, усё ж такі каменьчыкі для гастрэння. Я іх пакінуў, мабыць, на загадкавым возеры, так атрымліваецца. 3 кілаграмы. Ідзем на разборную чыгунку. Так, усё. Так, пойдзем, праверым, куды вядзе тая шахта. Чаму менавіта шахта мяне цікавіць? Таму што там будзе вугаль. А вугаль усяму галава. Тут нам галоўнае не сустрэць Міхалыча. Каб ён нам не патлумачыў, што мы ж нешта не так робім. Слядоў не бачна? Пакуль што не бачна. То ідзем. Так, на самой гэтай разборнай чыгунцы нам трэба будзе забіць, падаецца, абсалютна ўсіх драпежнікаў. Таму што, наколькі я памятаю, сякера ў нас, вядома, у майстэрні знаходзіцца. Вось, а сякера мне патрэбна будзе дзеля таго, каб налутаць бярвенняў. На вытворчасць куфара патрэбны, калі я не памыляюся, штосьці там 10-15 бярвенчыкаў. Вось. Не, давай вось так. Так, волк ёсць. 10-15 бярвенчыкаў. То бок, калі мы лутаем з вялікага вось гэтай галіны, якая валяецца пад дрэвамі, падаецца 2-3, то нам трэба будзе залутаць недзе каля 7. Вось, бачыце, гэтая велічэзная галіна. Яе рассекчы сякерай толькі можна, па-першае. Во, бачыце, 1,5 гадзінкі. Вось, і адпаведна без сякеры мы гэта ніяк не здабудзем сабе. Так. Падаецца, я сюды падымаўся, правда, не? Мінулы раз. Гэта добра так скрачала нам шлях. Як і ў мінулы раз. Дарэчы. У мінулы раз таксама яна падвярнулась то на грудь, то руку, карацей. Так, тут у нас былі хаціны. Не памятаю, то направо было или налево. Ну, карацей, ходим.
Прашпацыруем крыху. А дзе забойнае муло на струмені? Не зразумеў, музло. Оля ідзе. Тлусты ідзе. Так, нам сюды трэба было. Не налево, а сюды. І што ж мы будзем? Гэта ж не падыходзіць музло да гэтай гульні. Ёсць сваё ёсць. Эх, Міш, каб ты ведаў толькі, як мне шкада будзе зараз цябе забіваць. Так, сюды мы не ўскараскаемся. Вытрачаць на яго стрэлы не хочацца. Так, як яго лепш паляваць-то? Цікава, ён баіцца каменьчыкаў ці не? Не, ён не баіцца каменьчыкаў. Так, давай тады вытрачаем запалачку. Робім вось так. Сустракаем драпежніка. Самага магутнага драпежніка гульні. Чуеш ты, тлусты? Гей! Ты куди повернув? Ну во, бачиш. Давай, вертайся. Что ты тарахтишь? Як некий трактор. Давай. Нам бы у голову його потрапить, а потім сховатися за вогнище. Леха, вітанку. Про медведів. Чекай, я потім прочитаю про медведів. У нас тут глядіться зараз завіруху в вогулі почнеться. Та ёб твою мать, Миша, ну... Ну где экшен? Взял подох з одного стрела. Ну что ты за медведь такий, а? Ой, ты курва дурная. Так, 22-21 хвилина, давай сдымай. Миша, все. Давай по новой. Да можно и по новой. Ну что это такое? Ну самый небяспечный гэты драпежник увольный. Вось так вось обосрался, ну. Тебя ел, красоты. Так, давай сюда. Походня одна. Походня другая. Мы зараз гэтую скору просто скинем где-нибудь, ці там на вежи запаўзем, ці просто на гэтым у пячоры. Так. Кромкачынае перо. Каменьчики трэба падабраць наши. Ля натаптаў як. Ну што, нам гульня дазволіць дайсці да пячоры, я спадзяюся. То гэты снег крыху напружваем. Ён-то ідзе.
Але ў любую хвіліну можа змяніцца на завіруху. Про медведзяў не прачытаў. Так. If it's brown, ну так, гэта камісаренка ж выкладаў апошню гэта. Lay down. If it's black, fight back. It's white, good night. Была такая, была. Пытаецца, я гэта учора глядзеў. Мабыць, ён учора і выкладаў гэты ролик пра медведзяў. Дарэчы, Фэй, я там пачаў перакладаць Ведзьміра паціху. Пакрысе, як кажуць, даб'ем гэтыя 120 000 слоў, якія там маюцца. Адзінае, што ведаеш, я з гульцом паразмаўляўшы у рамках нашай працы, так. Вось, з гульцом паразмаўляўшы, ўсё ж такі не надта ўсё гэта добра выглядае, на жаль. Там гулец пару праблем падняў. Вось, і пакуль яны не выглядаюць вырашальнымі на бегучы момант, то бок рэдактуру, слоўнікі і гэтак далей няма каму рабіць, тыпу. Потому што сам гулец напісаў, што ён займаецца там гэтымі коміксамі, чымсьці яшчэ. Вось, калі так палічыць, падалічыць гэта 120 000 слоў, ну, спатрэбіцца месяц недзе, прыблізна плюс-мінус, каб дабіць да канца. Ну, тут патрэбныя людзі, адпаведныя людзі, не абы што, не абы хто, проста людзі не падыходзяць. Каб людзі дасведчаныя, галоўна, былі. Ну, карацей, мы дамовіліся з ім такім чынам, што даб'ем гэты пераклад. Вось, я буду займацца потым сваім перакладам зноўку. А ўжо гулец, там іншыя, хто адказныя за гэту вось частку перакладаў, будуць ламаць галаву, хто будзе займацца рэдактурай, вычыткай і гэтак далей. Ну і адпаведна потым ужо збіраць мод. Ось, што яшчэ не спадабалася, гэта тое, што гулец азначыў зараз, што я не ўпэўнены, што гэта ўсе файлы, якія трэба перакладаць, то бок, магчыма, там штосьці ёсць. Я калі зараз перакладаю, я бачу, што з усёй гульны урыўкамі ідзе. І ён кажа, што гэта тыпу файл апошні з DLC розных, але я зараз перакладаю кавалкі, якія ў сябе пераклаў з генератыўнымі квестамі, так званымі. Яны звязаныя, то бок гэта квесты збочныя, неабавязковыя, вось гэта ўсё. Ну, яны ў рэдкіце знаходзіліся менавіта ў гэтай тэчцы. Вось, то бок гэта не DLC. Ну, добра, карацей, будзем рабіць, галоўнае рабіць, дарабіць, а там будзе бачна. Гульня вялікая вельмі, так, вялікая. Вось, ну і так, як мы з табой памятаеш, размаўлялі, што я пытаўся, як зразумець кантэкст. На жаль, гэта часта праблемай з'яўляецца. Ужо там не пастаянна, але даволі часта сустракаю такое. Вось колькі 3 дні прайшло, ну як найменей 3 разы ўжо спаткаў тыя моманты, калі эмацыйна залежыць, як перакласці, каб перадаць эмоцыю, і нават не дапамагаюць без гэтага вакна дыялогу. Ты не ведаеш, пра што гаворка. Вось, а на іншых мовах яно таксама напісана вельмі простым словам. Вось, то бок. Можа быць такое, што падчас гульні, калі гэта будзе тэставацца, будзеш чытаць гэты выраз. Ну і якой халеры ты? Што ты тут забыўся, божак мой? Давай, цікай адсюль. Говно, валі, я кажу. Вось, то бок, і, як гэта сказаць, ён будзе не адпавядаць. Пераклад, гэтае кароткае слово, яно не будзе адпавядаць кантэксту. Вось, такое можа стацца, таму вельмі патрэбна будзе яшчэ нейкае тэставанне такое, ведаеш, праходжанне
вельмі пільныя, каб у кожную шчыліну залезть, каб знайсці гэтыя словы, не адпавядаючы, адзначыць сабе, дзе ты іх спаткаў. Вось. Так, мы зараз, я вось думаю, ці з ліхтаром пойдзем, ці з паходнямі. Напэўна, з паходнямі. Давай-ка мы вось так зробім. Оп, оп, оп. Затое я даведаюся, куды вядзе гэтая пячора, і пазбіраем, залутаем сабе ўвесь вугаль у ёй. Што вельмі важна. Come on, little fire. І... Так, хвилиночку, зараз я тут скончу, гэты дробязю. Прачытаю. Не цягай такое. Цягай іншыя. Добрыя, вось такія, як на мяне. Во! Малайчынка, дзяўчынка. Адзін. Паглядзім, куды яно прывядзе нас. Так, добра, што праца ідзе. Так, гэта асноўна. Гэта асноўна. Трэба ісці проста. Ёсць такое, няма сцэны, няма разумення. Шчыліна адпылены в уху. Гэта што такое? Гэта хто тут паставіў сабе прыбіральню? Інструменты, Чаму не чырвоныя? Калі мне гульня ўжо нейкую, не ведаю, там паддасца краху, да і дасць мне чырвоныя інструменты. Я ўжо казаў, мабыць, не аднойчы, што я вось гляджу, сачу за гэтымі блогерамі. Яны гуляюць на напрошаным госці. І, блядь, ёсць заўсёды, яны іх знаходзяць недзе. Я ўжо 255 дзён адгуляўшы тут. Ніводнага чырвонага інструмента няма. Каб вас ліха пабрала. Што за дыскрымінацыя? О, цікава, тут разгалінаванне нават ёсць. Вадзім, вітаначкі, вітаначкі. Як справы твае? Што на выходных цікавага рабіў? Чым займаўся? Ляха, муха, ля, якая пячора тут. Вы гэта бачыце? Дзяўчына, не ный, цягні, гэта сваё. Мабыць, слухайце, гэтая пячора яшчэ і разгалінаваная? У сэнсе таго, што яна выходзіць у некалькі лакацый. Хаця я бачу, што мы выйшлі плюс-мінус туды, на той шлях. Вось туды мы павяртаемся проста, правда? Бачыце, там вось праход. Направо типу петля робіцца. Так, што мы тут маем? Пяро. Аптечка. О, шприц. Ха-ха! Ха-ха! Ну яно того варте було, слухайте, заради шприца. Каб сюди посунуться. Так. Святкували Великдень, вітаночки. Так. А так виживаємо як можемо. Когда я, до речі, сустракав гэты узгадки про той перамір'я, якое призначили москалі. І пратрымалі яго 7 гадзін, падаецца. Ну, я бачыў гэты BBC здымала матэрыял. Вылюдкі. Натуральныя вылюдкі. О, боже, наколькі вугалю тут. Я нават не спадзяваўся на такую колькасць. А быў яшчэ шлях направо, я памятаю.
Паузем. Куда ж мы вышли? Тут просто скриня, там, я так розумію, так само вуголь. Кому ще вуголю? От Бога вуголю. Так, ну печора багата тільки одним ресурсом. Але вельми корисно, свій металобрухт. Це добре. Цікаво, куди ж яна все ж таки вядзе? Бо мне чамусь западалася раней, што яна прыводзіць да загадкавага возера. Гэта вось шахт. Так, там шчасце будзе. Так, мистер 8-біт пататаві танкі. Спадарства, добрага дню і вам таксама, і раніцай і днём. Там штосьці. Ой, дзёўчына, цяжка ўжо. Колькі ты ўжо цягнеш гэтага? 12 кілаграмаў. Сквапнасць яна такая. Мы ўсё цягнем. Я дацягну. Куды б не трэба было гэта цягнуць, я дацягну. Так, штосьці я бачу ўжо такое. Нейкая пабудова, нейкія сходы, ці што гэта? Так. Тут мусіць быць той самы мем з катошкам цяжка дыхае. Два. Так, Оля. Ой, божух, ну і тут ще. Давай, дзяўчына, цягні. Скідай. Бо ты зараз укленчаш мне падаецца ад такога цяжару. Так, маскалі паважаюць толькі сілу. Так, так, я згодна абсалютна. Толькі сіла іх неяк на месца паставіць. Цікава, яна варухнецца, калі мы гэта зараз падымем усё. Чмурэйце, вось гэта пячора. Я такой пячоры не памятаю, каб дзе-небудзь была магчымасць пазбіраць ажно 50 кавалачкаў вугалю. Гэта просто, ну... скарбніца Аладдзіна, па-іншаму не скажу. Пасля столькіх гадоў маскальскага ярма мала людзей разумеюць гэтую ісціну. Я спадзяюся, што гэты жах прачысціць мазгі ў нашых людзей, але, на жаль, не ва ўсіх, не ва ўсіх. Гэта ведаеш, як Ремарк калісьці ў свой час сказаў, што калі ён атрымліваў адукацыю і жыў, і лічыў, што ўсе людзі вакол такія ж самыя разумныя, як і ён быў упэўнены, што усе людзі таксама, як і ён, будзе пазбегаць вайны. Ну, таму што Першая светавая была. Вось. І тыпу, нібы ўсе разумелі. Але выявілася, што гэта не так. Выявілася, што ёсць людзі, якія за вайну, асабліва тыя, якія на яе не патрапяць. Гэта цытата з яго, калі што. Не, бляха, цягне дзяўчына. Мабыць, кілаграмаў 20 ужо гэтага вугалю нацягне. Седж. Я не ведаю, што такое седж. А, салтру, седж, мабыць. Так, ці
Ці варта мне туды пайсці? Я так мяркую, што гэта быў альтэрнатыўны шлях, які таксама разгалінаванне было. Мабыць, не. Я лічу, што не варта. Ось куды гэтая вось пячора вядзе нас, цікава. Калі загадкавае возера цудоўна, уцешная даліна, ну не ведаю, наколькі мне уцешная даліна патрэбная зараз, бо мне ўсё ж такі ў іншы бок ісці. Свет з галавы на ногі. Ну так, пакуль не вырашана гэтае пытанне. Менавіта так і выглядае. Ну мы амаль выйшлі, дзеўчына. Давай, цягні. Вось тут ля ўвахода мы скінем, вядома, палову. Так, я там бачу вецер нейкі, слухайце. О, набор для шытва. Мне б зараз, вядома, каменьчык быў больш прыдасца. А не гэта. Ремарка чытаў багата ў моладасці, але з узростам разумею, што уцешная даліна, блін. А, я ўсё узгадаў, дзе гэта мы ва ўцешнай даліне знаходзімся. Ай, не. В уцешнай даліне. Мы вось у гэтай частцы знаходзімся. Нам трэба будзе прайсці вось так. І тое, гэта праз ГЭС шлях. На кой ляд ён нам патрэбны? Праўда? Добра, разведалі гэтую пячору, хадзем. Усё ж таки там бліжэй. Там бліжэй. Давай усё. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добро. Пойдем. Потому что мы уже конец дня. У меня уже ежи нема. Мабыць, будзе варта павярнуцца ў нас на схованку ў гэтым нашу прыбярэжны шашы. Там усё роўна бяспечна і ежы хапае. Пальчаткі, дарэчы, пальчаткі, якія нам дадуць скуру. Так, пару дней таму зайшоў гульнуць гадзінку ў Long Dark. Трохі. Неўмерна 780 дні у адрэзаным перавале. Ага, ледзь не памёр. А маглі б космас пакараць, так? Маглі б замест усяго гэтага космасам заняцца. 780 дзён, ну ты вядома, бляха, там даеш жыцця. Ось, а адрэзаны перавал можа быць так складаным. Асабліва гэтая частка, якая бліжэй да абсерваторыі. Я там ледзь не памёр тройчы, пакуль мы праходзілі. Гэтыя усялякія пахаваныя рэха, згубленыя гарызонты і гэтак далей. Так, вось нам сюды мы не хадзілі яшчэ. А, тут тупік. Ой, ты сколіш усё. Жанчына, спакойся. Як я казаў, прамы шлях ніякіх разгалінаванняў. Хутчэй за ўсё так яно і выявілася. О, толькі прайшлі, ўжо ёсць
Ці гэтую серыю пачаў гуляць 11 месяцаў таму. Лагічная гульня трохі развантажа. Так. Тут я згодны. Яна не вельмі напружвае. Ну і пры гэтым дае галаве адпачыць крыху. На месяц складаней лётаць. Складаней у параўнанні з чым? З развязваннем вайны. Ты пра гэта, мабыць. Так, ну мы тут усё залуталі, па сутнасці. Нам тут нічога не трэба. Вось толькі хадзем адпаведным у нашу гэтую базу. На базу. Потому что у нас на базе ёсць мяса, мы спакойна сабе адпачнем, з'ямо штосьці зранку, ды пойдзем сабе спакойна наше гэтае загадкавае возера. А потым на разбудованую чыгунку, ну гэтак далей, гэтак далей. В параўнанні з ракетамі маю на ўвазе. Так, я так і зразумеў. Мне так даўно, дарэчы, трапілася яшчэ відэа ад амерыканца аднаго вучонага. Ну, ён такі папулярызатар, хутчэй, навукі, бо ён астраномам працаваў даволі доўгі час, а зараз вось займаецца разважаннямі. Ага, вецер занадта моцны. Згасіў нам паходнім, паскуда. Вось, і ён такі тлумачыў амерыканскай суполцы пра тое, навошта гэтыя даследаванні былі ў часы халоднай вайны. Той, што цёмны, так, ён. Вось, і яго бамбіла, жудасна бамбіла проста, калі ён выступаў, яму казалі, што, тыпу, грунт, падмурак дзеля гэтых даследаванняў, гэта грамадская ініцыятыва. Тыпу, гэта дзеля таго, каб задаволіць навуку, грамадскі вось гэты запад на даследаванне космосу і гэтак далей. Ну, падаецца так, я не ведаю, як яго на імя, падаецца, што Тайсон, так, ягонае гэтае прозвішча. Вось, і ён такі проста выбухнуў і кажа, ну вы зусім з глузду паехалі, тыпа, нікога гэта ніколі не абыходзіла, гэтыя грошы выдаваліся зусім не на грамадскія патрэбы і не на запыт навуковага даследавання космосу. Тыпу, што 25% ВВП ВУПу яны аддавалі ў свой час Амерыка. Вось, я нават не ведаў, што чвэрць бюджэту ВУПу усяго яны аддаваць маглі на даследаванне космосу, калі вось яны на месяц паляцелі. Вось. Ён тлумачыў гэта тым, што вось уявіце сабе, што спутнік, які паляцеў, расейцы запусціў Савецкі Саюз, выбачаюся тут. Я кожнага разу сябе абрываю, вось гэтая прапаганда таксама ў галаву лезе, што ўсё савецкае называюць расійскім менавіта, але ж гэта няправільна. Вось, таму Савецкі Саюз тыпу адправіў першы спутнік у космос, каб ён праляцеў, каб ён папікаў і гэтак далей. І гэты Тайсон кажа, што тыпу, ўсё гэта лухта. Ён ляцеў на стратэгічнай ракеце, у якой ядравую зброю замянілі проста на ёмістасць з спутнікам. Вось, тое самае тычылася, калі там сабаку адправілі, вось і касманаўты. Вось. А на месяц мы паляцелі, таму што у Савецкага Саюза былі такія самыя планы, каб там будаваць базы і ўсё такое. І на Марс мы адмінілі сваю гэтую усе праграмы толькі тады, калі Савецкі Саюз адмовіўся таксама ад гэтых планаў. Карацей, раскрыў вочы амерыканцам на гэтыя вось пункты. Так, ну дзеўчына-то ўжо прагаладалася, як бы мовіць. Яна зараз зноўку 2 кілаграма мяса наверне. Тут галоўнае, каб нам завіруха не пашкодзіла.
Я чуў, што саветы больш на аўтаматыку разлічвалі амеры на пілотаў. Ну, я не ведаю, дэталяў ўжо не ведаю, але што розныя падыходы былі, гэта праўда. Прыцягнуў у абсерваторыю з адраднай даліны кораб для засолкі мяса. Думаў, унізе пад мостам лося засаліць. Але самога не завалілі. Зразумеў. Я зразумеў. Ну, вось бачыш, мы зараз у гэтай серыі менавіта гэтым будзем займацца. Так, а тут можна неяк саскочыць, прапаўсці тут на кукішках. Каб не паўсці па сцежцы. Так бы мовіць, крыху зрэзаць свой шлях. Нават галінкі гэтай збіраць не магу проста што. Так, дрэва ёсць, скала ёсць, не дзякуй. Тут не выйсці. Потому что мы пилоты. Так, а вось тут мы зможем спусціцца. Выглядае, што так. Там гэтыя крумкашы лятаюць над трупам. Але мне падаецца, гэтая сцяна. Вось гэта, бачыце, яна занадта высокая, не пройдзецца сюды. Тым больш, што вось зараз ужо і сціхла. Надвор'е крыху. Там, наколькі я памятаю, занадта высокая сцяна, вось гэтыя бярвенчыкі. З яе зваліцца. Лёгка паламаць сабе ногі. Так, а колькі ў нас там было? 56, падаецца, так? Вугалю. Я толькі 10 забіраў. А вот там яшчэ павінна быць 46. Ну, трэба запомніць. Бо, напрыклад, на самой уцешнай даліне там няма нідзе сабе палутаць вугалю нармалёва. То будзем ведаць, што ён ёсць вось у гэтай шахце. Акурат такі пад выйсцем. З іншага боку, нам, напрыклад, і на уцешнай даліне нічога больш не трэба, наколькі я разумею. Мы туды павернемся толькі, калі будзем рабіць мапу, замалёўваць. Так, ну што, мы тут спусцімся? Уся чырвоная ўжо. Ну давай уже, боже, прибирай гэты значок. Паскудны. Савецкая ракетная праграма гэта заслуга нямецкіх інжынераў. Ну так. Шанс цим больш пашчасціла Верным Браун. Як не круты геній. Гэта так, гэта вядомы факт. Але не забывайся яшчэ пра унёсак Каралёва, украінца, у гэтую праграму. Ягонага бюро распрацоўкі. Таму што я памятаю, што я чытаў літаратурку на гэты конт. Вядома, што Каралёў не ўсім займаўся сам выключна, а яму шмат хто дапамагаў. І сярод габрэяў, і сярод беларусаў матэматыку, я нават там дзяўчыну нейкую, ну, маецца на ўвазе жанчыну, браў сабе ў каманду, каб займацца распрацоўкай ракетных сістэм. Пачынаючы з шарашкі, з гулагу. Вось, то бок. Давай адну з'ем, каб раптам не скінуць з сябе гэты бонус. Вось, то бок там уклад, унёсак у гэтую праграму зрабілі ўсе нацыі.
большая частка вось гэтая заходняя, будзем казаць так. Украінцы, беларусы і Каўказ, наколькі я памятаю, там таксама былі прадстаўнікі каўказскіх краін. Так, Каралёва. Дрэмер, вітанушкі, вітанушкі. Мы тут, бачыш, сёння пра космас разважаем. Прабадзяліся дзень. Трэба будзе вяртацца іншым шляхам. Наташа Каралёва. Можа, і яна. Але я, наколькі ведаю, яна больш звязана з біялогіяй. Ці ж такі там Тарзан, усё гэтае да космасу неяк слаба адносіцца. Так, усё папелі, зараз з'есць адзін кавалак, вось другі ляжыць, там трэці. Одно і мяса жре. Ось так, добра, пойдем. Так, клаустрофобії, наколькі я пам'ятаю, нема уже, правда? А, не, йо. Та ёпта мая. Ты поглядзі на гэтае. Так. Ну добра, таким чынам мы скідаем усё. 2 сабе возьмем, ходим. Что у нас там, до речі, по заплечнику? 46 килограмм мы с собой тягаем. Во, из этого треба скинуть. Дається, мы сюда скидаем. Так, в опратку. Лишнее вось. Что ще лишнее у меня? Нравится гэтыя. Кошки, сумка, зразумела. Так, ежа тут окей. Тут гэтае мы перапрацуем. Пойдем. Будем зноўку спаць на гэтай хаціне рыбацкай. Як земляк Каралёва, при ўсім жаданні накруціць і патрыятызма, Каралёў таленавіты інжынер не больш. Нямецкія інжынеры у савецкіх шарашках працавалі не пакладаючы рук. Так. Абсалютна згодны. І не трэба яшчэ забывацца на тое, я памятаю, як адна наша журналістка беларуская, яна зрабіла ролик, дзе там вось абмяркоўвала некаторыя рэчы падобныя, і мне вельмі спадабалася, як яна падкрэсліла, што вось гэтыя шарашкі ўсе ж ведаюць, я спадзяюся, не трэба тлумачыць тое, што нават і сённяшняя Расія спрабуе гэта сказаць, што гэта выдумка, гэтага не было. Часам кажуць, што і гулагаў не было. Вось, але ў гэтых шарагах працавала шмат інжынераў, асабліва нямецкіх. Вось, і раптам адная буйная такая займалася чарцяжамі, якія захапілі савецкія войскі, чырвоная армія так званая. Вось, як яно там, чакайце, я забыўся, які там аўтамат быў у немцаў, вось тыпу наступная версія была. Яны тыпу дапрацоўвалі, і пасля таго, як шарага прапрацавала ці то год, ці то паўгады, раптам знайшоўся нейкі вынаходнік у выглядзе маладога 20-гадовага, там 20-25 год яму было на той момант калашнікаў, які тыпу прыдумаў аўтамат Калашнікава. Тыпу нейкія просто цудоўныя супадзенні. СТВ-44, так. Ой, выбачаюсь, Дрэмер, зараз прачытаю. Дайду да месца, прачытаю, што папа напісваў. Бо мы будзем спаць сёння зноўку тут. Вось, так. Казалі же пра АК, што пратотып АК выглядае як Шмайсер. Так, але Шмайсер на заводзе ў Ражцы, на якому АК быў выгатоўлены. Дарэчы, Дрэмер, не чытаючы твайго паведамлення, так, і распавёў тое самае. Пра гэта я і казаў, што тыпу
Таленавіты інжынер, так. Sun is setting. А тое, што там у шарагах працавалі Soon. херавую колькасць людзёў на гэтае у 42-м годзе створаны СТГ 44. Ой, я не разбіраюся ў гэтых рэчах, калі шчыра. Якія там былі СТГ, МК ці штосьці іншае. Я пагуглю. Ну, Google не спиздить. Фэй, гэта дакладна. Так, 24. Не, ну гэта гаўно. Трэба перапрацоўваць, такое мне не патрэбна. Мы зараз пазбавімся гэтай клаўстрафобіі, я нават не буду заходзіць у хату. Гэта я панесу лепш у іншую лакацыю. Я не памятаю, там разбронай чыгунцы ці ёсць ці няма. Інструмент. Падаецца, быў інструмент. Зараз мы гэта будзем загастрыць. Трэба будзе каменьчык узяць сабе. 26. 5 на 5 ідзе у нас пакуль што, так. Вось цікава, як яны гэта па механіцы гульнявой зрабілі, каб каменьчык гэты так хутка вытрачаўся на гэтыя нажы. Так, у нас ужо пайшла тэмпература ўніз. Я маю на ўвазе вось гэтую скалю. Тыпу там быў 0 ці мінус 1, нешта такое. Там агулам не маю пра што казаць, пачынаючы ад кінематографа, заканчваючы ракетамі. Там, калі капнуць глыбей, спецыяльнае фігаванне. Справа ў адсутнасці, не ў адсутнасці талантаў, а справа ў... Так, Вадзім. Я тут згодна. Ввогуле, калі капацца ў савецкай уладзе, вось в гэтыя савецкія часы проста ачмараваеш прастой, якая ўсё ж такі неверагодная гнуткасць у грамадства, наколькі моцна яе можна закручваць проста ў гэтыя, калі так можна казаць, у барані рог. «71». Уже до конца добьем. 81, апошние 5%. Так, то что у нас там, завіруха пачалась, ці што? Якое по адчуваннях? Минус 5? Ну, давай минус 5. Так. Меньше. До рэчы, я не скинул скору. Нічога. Галоўнае не забыцца і скінуць зараз, калі мы будзем вяртацца. Так, ну што, мы будзем па гадзінцы спаць, ці распалім вогнішча сабе спакойна, ды будзем адпачываць да раніцы. Я за другі варыянт, шчыра кажучы. Ты гэта разумееш, бо сам казаў, што гэта было адна з прычын выезду з пастрадзянскай Беларусі. Ну так. Дадаем паліва. Так, і возьмем зараз. 4 павінна хапіць. Раз, два, три, 4. Все. Так, лягаем спать на 7. Хай буде 7. Цікаво, ці ёсць выжывач, дзе наадварот, ад спёкі трэба ратавацца. А, і нешта падобнае, я памятаю, было так. Нешта не зусім удалае, шчыра кажучы. Вода. 2 гадзінкі. Оп.
Так, у меня моя девчонка за перші 91 благодарку 2 медведя зжерла. Пришпільно. Девчонка каже, это некий монстр. Лягаем спать, покуль не скончится, мы ж не пойдем. Так, ще 2 годинки, ще сон. Ну давай, кончайся. Давай, просто ось настільки удало, коли все було. Кончайся з вірухом. Не хоче. Не хоче. Там среди французских инженеров была такая гнойная конкуренция, что на уверх выплывало только войно. Королева забили на операционном столе. Биографию я не ведаю. Ось, але тое, што канкурэнцыя была так, то бок прымушалі як пацукоў гэтых у ведры паміж сабою канкураваць. Усё так. Давай яшчэ. Толькі 1,5 на гэты раз. А пры гэтым яшчэ як узгадаю, заради чаго? Па сутнасці вельмі часта просто заради нейкага там, я не ведаю, значка, граматы, нешта вось такое. Хлопцы, ну слухайте, ну давайте вы гэту завіруху уже скончыце, ну толькі ж можна-то. Доносы на доносах доносами паганяюць заради вядомых магазинов, ведомчих магазинов. Так, працуй, дурачок, атрымаеш значок. Галоўнае правіло той сістэмы. Я уже есть и хочу. Гульня. Ты гэта, ну, блядь, ну, усю ночь. Толькі 26 вугельчиков. Ого. Ого. Мне столько не треба. П'ятьох достатково. Ой, ну блин, ну завіруха. Ну ти ляще, 14 градусів яна мне тут робить. Говно гэтке. Што нават у спальніку гэтым холодно. Ну як так? Паскудство. Все сапсавало. Треба розпалюватися, бо буде холодно. 14. 14, так. У мене є, до речі, галинки, ще є. Белая кость, якщо ти отварився в гэтых магазинах, ну так. Рвало таким, вирішив усі проблемних родичів. Так. Гэта, мабыць, нейкі феномен Советского Союза, што, як гэта называлася, заведуюча такого склепу, такой крамы, яна мела сувязі на ўзроўню мэра города, губернатора там и так далее. Потому что паўсюдны дефицит. Усё трэба даставаць.
Гэтага няма, таго няма. Бля, ну мы тут до вечера будем сидеть. Боже, на якое паскудство, ну. Wonder if I can drop any of this gear. Ось так. Дзякуй величезне, дзякуй величезне. Во. Тое, што трэба. Пад канец дня толькі вызваліць нас адсюль. Ай, так. Трэба будзе паесці рыба. Оба, як удала. Так, гэтую рыбу мы не чапаем. Гэтую. Хадзім туды, скінем усю ваду, якую мы зараз напарылі сабе, паем рыбы і ідзем нават у ноч проста. Ідзем проста да загадкавага возера. Таму што нам уже тут няма чаго сядзець. Нам трэба ісці на разбурную чыгунку, у нас до халеры шчапрацца, а мы ўжо гадзіну згубілі, просто рыхтуемся да выйсця, ну гэта нейкая лухта. Так, пасля таго быцця Райкін з памфлетам «Дэфіцыт» спрымаецца як убожества. Ну, як маглі, як кажуць. Што маглі, то і рабілі, што было ў іх моцы. Так. Напэўна, крамы, дзе шэры імпарт быў. Там не шэры імпарт быў, містер Патэйтон. Там жа ж былі гэткія крамы, якія завозілі. Гэта савецкую ўладу завозіла, але ў невялічкай колькасці толькі тавары. Я памятаю, што ў познім Саўку былі такія бярозка. Ты быў там? Я не ведаю, колькі, правда, табе гадоў. Быў, не быў. Дык вось яны потым пераведзеныя былі на валюты. Ну, то бок, не савецкімі рублямі разлічвацца там. Ужо такі позні Савецкі Саюз, а далярамі, дойчмаркамі, памятаю, можна было разлічвацца. Вось такія рэчы. Так, не забыцца скура. Нам абавязкова яе трэба скінуць металабрухт. Вось, паесці рыбу і скінуць ваду, і потым ужо выходзіць. This pack is getting kind of heavy. Так, ось сюды, дзе наша гэтая... Металабрухт. Давай мы ўсё ж таки возьмем паходню новую. Так, ось гэтак. І. Што яшчэ хацеў? 47 кілаграмаў, штосьці занадта шмат. Ваду паскідаць, во. Так, ну гэта то, таксама трэба было. Я выпадкова націснуў. Так. Все, 2.18, дастаткова, ходім. 5 літриків скинули, 5 кілограмів. Рибу сюди. Оп, все. Вітамін С обновили.
Not sure I can carry much more. Так, трымаем свой шлях на разбитую чыгунку. Я спадзяюся, менавіта там я пакінуў секеру сваю. Там нам трэба будзе знайсці соль, якая альбо ўжо знаходзіцца ў майстэрні, альбо знаходзіцца ў хаце, якая там на гары. То мы ўсё роўна за ёю сходзім. Мы там будзем знаходзіцца даволі доўга. Нам трэба пазабіваць абсалютна ўсіх драпежнікаў дакладна. Аленяў, я памятаю, там даволі няшмат. Вось, але ў чым справа? Нам трэба будзе 20 кг сырога мяса. Вось, адпаведна, куфар для засолкі сабе гэты вырабіць. Вось, з дапамогай секеры ды інструментаў. Ну і закінуць гэтыя 20 кг мяса на засолку. І ўжо на наступным стрымы ў чацвер, хутчэй за ўсё, мы будзем займацца наступнай гэтай справай. Будзем шукаць, мабыць, бункеры, якія там неабходныя нам для дасягнення. Адведаць 9 бункераў ёсць такое. Калі-нікалі задумваешся, наколькі тупой была гэтая сістэма. Як ідэя, але ж, ведаеш, зараз, як кажуць, звычайна ў такіх выпадках, яно-то зразумела, калі ты ўжо гэта прайшоў, як калі гэта засталася ў мінулым. Там і нагоды ўсе вядомыя табе, і складнікі, чаму так, а не інакш яно адбылося. Вось, таму кажа, падаецца, што, ну, вось так это глупства. А па факце тады маг пажыў ідэі, і гэта не здавалася такім жа ідыёцтвам. Конкретна спрацоўнасці, маючы такія рэсурсы, гэта нават не жосць. Такога слова, каб пісаць, яшчэ не прыдумлялі. Ну так. Ведаеш, што найбольш крыўднае, гэта тое, што людзі нават дасюль, маючы вось гэтыя доказы, маючы гэтую аналітыку, азіраючыся назад, яны ўсё роўна ў гэтае вераць. Яны ўсё роўна паўтараюць гэтыя ж памылкі. А калі ты яшчэ нічога іншага не ведаеш, так, абсалютна правільна, Фэй. Калі ты яшчэ пры гэтым ні халеры не ведаеш іншага, а табе не даюць магчымасць у Савецкім Саюзе проста выехаць і паглядзець нават як у савецкай Польшчы гэта было. Вось, то, ну, тут няма на што скардзіцца, што яно так ёсць, яно проста ёсць. А дакладней казаць, было. Вось, адзінае, што я ж кажу, што вось, ведаючы гэта ўсё сёння, вось, і гледзячы на то, як некаторыя ўсё роўна супраціўляюцца гэтай вось праўдзе, гэтай аб'ектыўнасці перажытага, ты проста здзіўляешся, наколькі ж разнастайныя людзі ў гэтым жыцці, наколькі яны гнуткія ў сэнсе думак сваіх і меркаванняў, што яны, як казаў Рэмарк, падавалася да пачатку вайны, што ўсе супраць вайны. А потым такі, як выяўляецца, што ёб твая маць, гэтая дэвіянта, якая адлюстроўвае чалавецтва ці чалавека з ягонымі каштоўнасцямі, ты разумееш, што яно, ну, сягае вельмі далёка, гэтае адхіленне ад нормы. Ось, дарэчы, Фэй, не ведаць, там сочыш, не сочыш за гэтым. Вось мяне апошнім часам менавіта колькі ўжо 2 дні, падаецца, Калеснікава там тартуруюць, катуюць за тое, што яна там выкажацца за дыялог з Лукашэнкам ці гэтак далей.
Я здзіўляюся, бляха, якой халеры прычапіліся да гэтай Марыі, нічога такога кепскага яна не сказала. Ну, у нейкім сэнсе ўсё ж добра. Ну, тыпу, яна добрую думку выказала. Нармалёвую думку, не прычапіліся, што яна ідзе на дыялог з Лукашэнкам і гэтак далей. Ну, хтосьці ж павінен гэта будзе зрабіць. І такое троху. Вось таксама вось гэта вось сяганне думкі і меркаванне у той ці іншы бок. Я вось не маю ніякіх аб'ектыўных падстаў, каб вінаваціць чымсьці кепскім Калеснікаў пакуль што. Так, Калеснікаў, так, Калеснікаў. То бок, па-першае, проста з майго пункту гледжання трэба быць хітрэйшымі. Вось я гэта, калі ж пачынаў толькі стрыміць, мы можам колькі заўгодна скардзіцца, вінаваціць, ці гэтая бляха крудзіцца адзін на аднаго ці на Лукашэнку проста. Але ўсё роўна галоўнае трэба быць разумнейшым і хітрэйшым за гэтае. Калі мы пойдзем на дыялог з Лукашэнкам і будзем аб нечым дамаўляцца, гэта ж не азначае, што мы даравалі яму. Не, абсалютна не. І тут разумееш, што чалавек выйшаў галавою, 20-й год, не разумее, што не 20-й ўжо. Ну, гэта было на пачатку. А зараз, бачыш, яна вельмі акуратна. Мне падабаецца, як яна пачынае ўжо зараз фармуляваць свае думкі. Вось. Ніхто ж не кажа, што калі мы дамовімся пра штосьці, пра перадачу ўлады, так, дэмакратычным сілам, чаму не? Ну, калі мы гэтага дасягнем, давай. Але ж, ну, потым, глядзі, проста вось, я та яшчэ скаціна. Я зараз не кажу нічога такого, просто вось думку агучваю сваю. Чаму мы павінны гуляць чэсна? Чаму мы павінны пасля заключэння гэтых дамоўленасцяў і перадачы ўлады, чаму мы павінны захоўваць тыя дамоўленасці, якія будуць дасягнутыя? Галоўнае проста пераняць уладу, а потым дамагацца ўжо справядлівасці. То бок караць вінаватых, знаходзіць вінаватых. Вось. Ніхто ж не будзе замінаць. І галоўнае, самае галоўнае перадусім, усё будзе паводле справядлівасці і закона. У адрозненне ад бягучага рэжыма. Проста па закону усіх караць, па тым законам, які яны жылі. Ці будуць новыя, нармалёвыя, адэкватныя законы. Чаму не? А тое, што перад гэтым прыйшлося, выбачаюся, ціснуць руку гаўнюку, ну, ведаеш, што давай я пацісну, я потым проста, як гэта, у нейкія там старажытныя часы, узгадай, калі ласачка, вось добры раман быў, выбачаюся, апавяданне у Караткевіча, называецца «Сівая легенда». Во, вось я гатовы быць гэтаю маці, якая пацісне ўсім руку. Разумееш? Пацісну. Я пацісну абавязкова. Потым я пойду ў лес і здохну. Але я зраблю тое, што неабходна. І буду ведаць, што гэта было слушна. Гнуткасць думак у таталітарнаму безмежавая да глупаты. Ну так. Гэта проста ось адна з праяў таго, што я і кажу, што калі дурню даць магчымасць выказаць усё, што той думае, ты проста уразішся таму, як далёка сягае ягоная глупота. Гэта дурнота, куды яна ідзе. Так, зараз мы выйдзем, там будзе яшчэ мост, наколькі я памятаю, так, там ще па мосце трэба будзе прайсці з рэйкамі у паветры. I wonder if I can drop any of this gear. Цясніна. Так, мы цябе таксама будзем замалёўваць, калі прыйдзе час.
маляваць мапы. Я бы дамовіўся на нешта, а потым кінуў бы смачна. О, ось вы. Калі вы выказвацца проста, то так, я пра гэта і кажу, што тое, што там Калеснікава зараз кажа, гэта ці мы пройдзем з гэтай паходняй зараз у руках, ці лепш ждаць іншую. Мабыць, хопіць, каб прайсці. Блядь, страшна, ёбаный рот. Гэтае месца. Тут галоўнае, разумееш, не адхіляцца ад галоўнай тэмы, ад мэты. Каб на гэтым шляху не змяняць галоўную мэту. Вось і ўсё. Проста ў сваёй галаве я неяк сядзеў, фантазаваў, як бы было лепш, як правакуюць тыя ж самыя сілавікі дзейнічаць у адказ на іх гэты вось вэрхал, мякка кажучы, што яны робяць. І разумею, што яны правакуюць па сутнасці радыкалізацыю думак і гэтак далей. Але ж гэта не выйсце. Проста перахапіць уладу праз захоп гэта не выйсце. Гэта не падтрымае ні насельніцтва, і гэта не будзе слушна, таму што вось гэты сцэнар народзіць такіх самых карпянковых вось і іншых падобных ім людзей. Проста яны будуць мець іншае прозвішча. І гэта не будзе тая новая Беларусь, пра якую ўсе мараць. Таму, зноўку паўтаруся, трэба быць хітрэйшымі, трэба быць разумнейшымі. Так, па дарозе у нас да... Бляха, шмат у нас гэтай цягавітасці. Мы зараз выйдзем каля ГЭС, дойдзем сабе спакойна да як яго турбазы. Там трэба будзе праз багну прайсці да разбітай чыгункі. Адзінае, што калі буду ісці праз багну, я б хацеў прайсці праз пячору і бярозавую кару. Бярозавая кара пячоры дадуць мне вугаль з рэсурсам аднаўляльным, які у нас будзе мець гэты адхіл. Вось, і мы спакойна сабе на разброную чыгунку прыйдзем. Зноўку па дарозе трэба, каб толькі там была наша секіра, каб мы маглі загатаўляць дрэвы сабе для вытворчасці куфара. Так, нешта мне не падабаецца ж вецер гэты. Зараз задзьмую мне паходню, а мы калі выйдзем адсюль, у нас жа ж там на нашым шляху 2-3 ваўкі маюцца. Такое сабе. Без паходні іх сустрэць будзе. Ветрыска, не дзьмуй. Не трэба мне гэтага. Оп, 2 пёрышка. Чакай, вось тут яшчэ было. Задзьмуў, паскуда. Ах ты гаўно. Так. Ну, пакуль мы тут хаваемся за гэтымі каменьчыкамі, то ладно. Можна, дарэчы, у пячоры паспаць, яна нам клаўстрафобію не падвысіць. Так усё будзе добра. Нам бы тут таксама кару пазбіраць. Можна, дарэчы, аленя ўпаляваць. О, тут 2 аленя. Угу. І тут ще павінен бути.
Але шкада, што паходню, бляха, задзьмула, там прыйдзецца запалку вытрачаць, каб распаліць вогнішча. ВРВ, вітаначкі. Як твае справы? Што цікавага адбываецца ў тваім жыцці? Ты ўсе паміраеш на працы, альбо ўжо лягчэй стала? Так, штосьці я не бачу кару. Ці ёсць бярозка. Лягчэй. Гэта выдатна. Гэта я ухваляю. Як мы з табой, дарэчы, на гэтым тыдні будзем гуляцца? У Ready or Not. Ну, о, і стих. Ну, паскудны ветер. Што сказаць, задзьмуў паходню і стих. Так, няма? Бляха. Мы тут былі нядаўна, атрымліваецца. Гэтыя рэльсы ўжо так дасталі, што набраў дошак на ГЭС і залажыў. Читер! Так. Так, попили водицы. Ну, слухайте, у нас ще кольки там. А у нас там ежа была, подається, была. То може пойдем. Адзінае, што, слухайте, вось тут жа ж ёсць бярозкі, кара. Чакайте. Трэба пазбіраць. Давайте уначы паходзім, пазбіраем. Што збяром, то і збяром. Я за ВКЛ. Так, чакай. Балта-чарнаморскі вісь. Вісь. Я не ведаю, што такое вісь, вывышаюся. Дзяржава ад мора да моры, карацей. Не, я не Вадзім ужо казаў, я за канфедэратыўныя нейкія звязкі. То бок існуе на гэтым абшары 5 нацый: Латвія, Літва, Польшча, Беларусь. Ось, і канфедэратыўны звязок паміж намі гэта топ. Інтэрмарыум гэткі. Все ж таки ВКЛ была плюс-мінус федэрацыяй. Нешта падобнае. Ось такія стасункі трэба захоўваць. Так. Так, не ведаю пакуль што, але можна было б. Ну то закінь, можа, ў чаце. Раптам там гэты ралі хацеў сказаць. Боже ж мой. Ось заняло. Лепус, во, Лепус. Таксама захочу. Таму што, напрыклад, Фэй выказаў неяк пажаданне таксама пагуляць. То чаму б не запрасіць чалавека? Больш-менш спакойная ноч. Так, зараз мы будзем выходзіць там, і, можа быць, воўк адразу у нас пад ногі кінецца. Я згадаць не мог, з кім размова была. Пакідаемся снідам. Трэба пагуляць разам. Так, так, са мной ты тады размаўляў. Гэта я памятаю. Так, на усялякі выпадак. Вось так выкарыстаць. Хадзем. Пройдзем каля гэтых бярозак. Магчыма, з'явілася яшчэ кара.
падалося. Так, тут яны заходзілі, дарэчы, гэтыя ваўкі, але рэдка. Так, тут няма нічога. І ніколі не бывае практычна. Так, тут штосьці ляжыць. Тут ляжыць кавалачак, добра. Дарэчы, заўважылі, што апошнім часам віны прыблізна 2-3 стрымы мы амаль не карыстаемся гарбатаю. У нас у гэтых мясцінах, дзе мы бадзяемся, настолькі ўсё добра з надвор'ем і умовамі, што нават адхілу не патрабуецца. Развялося гэтых стрымераў і не кажы, проста, бляха, што не чалавек беларускамоўны, то адразу стрымер. За спиной вниз там вын. Говняшка блохастая. Добра, дарэчы, што без гэтага, без паўночнага ззяння спакойна можна бадзяцца. Ваўчына здохлая. Ці гэта касцёр там быў у нас вогнішча. Вогнішча. А ваўкоў-то няма. А ўжо адзін мусіў быць. Цікава. Зараз лося сустрэнем, будзе мне шчасце. Не, ну лося не павінна быць. Дарэчы, гэта так шуткую, жартую. І тут няма ваўка. Не зразумеў. Мне падаецца, мы тут былі болей за тыдзень таму. Маць на увазе, вядома, гульнявы тыдзень. Бо мы ж сабе 2 вопраткі зрабілі, мы сабе вады там напарылі, пастаялі, пакуль што адхіляліся, пабадзяліся і гэтак далей. Неяк карацей гэты рандомны алгарытм, які стварае пачвар. Вырашыў крыху падгуляць, падаецца так. Няма? Ніводнага ваўка. Ну што, ну пайшлі. Пайшлі тады. Да, прасцей. Что такое голодное? А ёпта малая, ну ты даешь. Съела рыбу на 5 килограмм, подается зранку, уже голодная. Не, ну там не ранок был, там вечер был. У нас же мы коли выходили з гэтай шашы прыбярэжнай. Мы ж пасля серадзіны дня выходили, падаецца, уже вечер был.
Так, ну давай, скрачай шлях. О, поўня, дарэчы. Сёння у нас поўня, то бок з наступнага дня у нас будзе убываючая, чакай. Алень там стаіць. Так, база, я на месцы. Это можна схаваць. Трэба паглядзець, я ўжо не памятаю, што тут у нас па ежы ёсць ці няма. Гэтае сырое, наколькі я памятаю, правда? Так, сырое. Трусяціна усяляка. Вось гэтае вось у нас прыгатаванае. А гэтае сырое. Небагата, слухайце, так. Ловлю сабе на донцтва, што пан якось павільны языком варочае. Думаю, непагана разгаварыўся на Велікдзень. Але бач, швидкасць трансляцыі чагось аўтаматычна стаіць на 0,75. Прышпільна. Нечакана гэта. Так, пайшлі кавалачак мяса з'емо. Потым павернемся, будзем ужо лягаць адпачываць. Так, ну мы з сабой ж нічога не бралі, правильно? Нам толькі адзінае трэба будзе праверыць, дзе знаходзіцца... Як гэта нож тут будзе? Дзе знаходзяцца каменьчыкі для загострывання. Так, стоп, вось яно. Мы гэта пакінем тут. Даецца вось тут. Так. Усё, сытае. Напітыя і гэтак далей. Лягаем спаць 7 гадзінак. Эх, ну 7 гэта занадта ўжо пройдзе, мабыць, паўночнае ззянне. Хацеў бы пачытаць гэтыя ўспаміны. Ёсць? О, дзякуй. І што нам сёння пакажуць? Так, чакаецца паспяховая адаптацыя да высокіх тэмператур цёплы сезон. Рэкамендавана далейшае назіранне з мэтай зафіксаваць змены паттернаў міграцыі. Прысутнасць пацверджана папярэднімі назіраннямі. Падаецца, мы такое ўжо таксама чыталі. Трэба ісці ў іншую лакацыю, каб збіраць гэтае. О, ледзь не забыўся. Скрыня. На 7 хвілін адстаянні за Літву, Беларусь, Украіна. Палякі ўсё як заўжды сапсуюць. Ну, хай будзе так. А галасы пайшлі 50 на 50. Це як паляк кажу. Каб палякам не было крыўдна, правда? Так, усё, мы гэта ўзялі, дарэчы. Я добра, што паглядзеў сюды, што нам трэба ўзяць. Соль. Ну, тут 3 толькі банкі. Такое. Што ў нас, дарэчы, па вазе 42. Ну, мы яшчэ пратрымаемся. У нас тут, даецца, былі інструменты. Дай паглядзець. Так, інструменты былі. Ці варта нам сабой цягаць гэты блакітны інструмент? Ну, давай праверым. Пойдзем зараз на гэтую чыгунку. Раздрыгву самотную. Давай з'ем яшчэ кавалачак, каб нам не пакутаваць, пакуль мы там будзем бадзяцца. О, вады трэба ўзяць. З вады няма. Снег, правда, ідзе. Не вельмі гэта зручна. Так, ну і вады няшмат.
Зусім няшмат. Мы тут просто... Нам трэба тут неяк будзе пасядзець крыху, ведаеце? Трэба будзе гэта неяк выправіць па нашых асноўных гэтых базах праляцець, запасіць сабе ежы, бо... Ну, маецца на ўвазе, вось заходзіш у лакацыю, робіш сабе базу, вось, і ідзеш далей у наступную лакацыю, там таксама робіш базу. Каб у нас падчас таго, як мы будзем сабе рабіць картографа, на кожнай мапе было прыгатавана даволі шмат ежы. Можна, вядома, падчас праходжання картографа гэта рабіць. Гэта не выключэнне, але вось на такіх асноўных базах, якія нам патрэбныя дзеля выканання іншых дасягненняў, я лічу, што трэба гэтым заняцца у нас. Вось разбруна чыгунка, потым тут у нас загадкавае возера, потым узбярэжная шаша. Пасля вайны хачу паехаць у Мальборг. А чаму менавіта туды? Я там, дарэчы, яшчэ ні однага разу не быў. I'm not sure I can carry much more. Так, ну, тэмпературка пакуль паўзе ўніз. Гэта не страшна, што яна паўзе ўніз, але трэба сачыць за цеплынёю, каб не згубіць шмат хп. На разбуранай чыгунцы у нас таксама шмат спраў. Паляваць. Запасіць гэтае мяса, упаляваць мядзведзя. Шкада, што ён толькі там адзін, але яго будзе дастаткова, каб куфар сабе напоўніць гэтым мясам. Але ўсё роўно можна мясам скарыстацца не толькі мядзвежым. Вось, можна ж і рыбы налавіць сабе. А я вось зараз думаю пра тое, дзе лепш узяць будзе рыбу на засолку. Так, помолиться за души славных прусаў. Наверное, рэзідэнцыя мне падабаецца ад Беластоку недалёка. Так, недалёка. Бо я кожнага разу праязджаю паўз гэтае мястэчка на Варшаву, калі еду, ці на Гданьск таксама. Вось, але зайсці проста на гэты замак паглядзець. Мне не вельмі прышпільна, мабыць, проста таму, што я гардзенец сам. Вось, у мяне ў горадні 2 замкі стаіць. У мяне ў горадні, божахна, блядь, ёбаны эмігрант. Зараз нейкі майор, спадар майор глядзіць, проста усміхаецца ва ўсё сваё рыла. Так, як нам лепш прайсці? Усё ж таки лепш прайсці будзе там, тым шляхом. Спадзяючыся на тое, што мядзведзь нам не трапіцца, ваўкі не трапяцца. Трошкі толькі гэтае мачціно засмучвае мяне, гэты вось снег. Сапраўды выглядае як перад завірухаю. Вецер падымаецца вые. Наперадзе ваўкоў чую. Ну, нас тут даўно не было, таму яны паўсюль адрадзіліся. Гэта факт. Так, але тут бяспечна. Тут у нас вось алені ходзяць. Ваўкі у нас там будуць бліжэй да мядзведзя ўсё ж такі.
Рэзідэнцыя магістра Таўтонскага, ну як неяк, ну гэта праўда, так. Гэта таксама алень жа ж. Дзе нібы алень? Он каціць там сваімі капытамі. Так, вось тут толькі небяспека большая для мяне не столькі ў ваўках, колькі ў лёдзе і медведзе. Потому што ад ваўка мы ў любым выпадку адаб'емся. Вось. А лёд, калі праламіцца, будзе нам кепска. Тут недалёка пячора, наколькі я памятаю, вось за гэтым камнем. Так, Лёха яшчэ жыва? Што? А, ты пра дзеўчыну гэту, пра персанажа. А што, ёсць сумневы? У маіх здольнасцях? Во, ваўчына бадзяецца, бачыце? I can't feel my feet. Гэта мы тут сабе што рабілі? Я ўжо не ваўка елі, ці што? Раскідвалі ўсё. Так, дзе мы выкарыстоўваем? Эй, Шэры! Адзін, другі, добра. Так, вецер у наш бок, то бок яны нас хутка не пачуюць. Можна было б, дарэчы, у пячору-то схадзіць. Каб адседзецца, пагрэцца. Так, годнасць створана для замкаў. Так, так, так. Я свой горад вельмі люблю за гэтае. Вось. А гісторыя якая проста ачмрэць. Так, гэта у нас што? Гэта ваўчыныя сляды? Я думаю, што нам прыйдзецца падняцца ў пячору, будзе пасядзець, пагрэцца. Не хочацца губляць шмат хп. Ну вось. Ваўкоў гэта драць не буду. Хай яны ляжаць і гніюць. Нам трэба проста дайсці туды. Мы там яшчэ сустрэнем 3 ці 4 ваўкоў. Давай, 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 ідзі, малая. Не спыняйся. Всё, уцяплім. А, дарэчы, ну так, добра, няхай так. Можна было б, дарэчы, злупіць з іх мяса сюды прынесці. Вось, каб яно проста ляжала на той выпадак, калі спатрэбіцца тут спыніцца. Гэта было б, дарэчы, вельмі добра, слушна. Так, таму толькі ВКЛ і сталіца ў Новаградку. Першая сталіца маеш на ўвазе. Ды і тое у сэнсе, што гэта выключна беларусы лічаць, што сталіца ВКЛ у Новаградку. Бо, на жаль, няма падстаў. Няма падстаў лічыць нейкі іншы горад увогуле, а нейкі горад вылучаць з гэтага спісу. Ну, маецца на ўвазе, літоўцы-то лічаць, што Літва старажытная пайшла ад літоўскіх гарадоў, якія сёння знаходзяцца на тэрыторыі Літвы. Вось. Давайте ўсё ж такі зрэжам мяса. Гэта сапраўды неблагая ідэя, каб мець тут не тое, каб стратэгічны прыпас нейкі. Вось, але ўсё ж такі прыпас мяса вось тут на гэтай пячоры.
Мы его гатаваць не будем. Мы толькі яго I'm зрэжем not going to be able to carry this load for much longer. і пакінем тут. Стоп. Это на той выпадак, калі раптам нас пачуе медведь. О, надвор'е палепшылася нібы. Бо тэмпература паляцела ўверх, правда? Так, сюды давай. І вось так, ага. Вось зараз ад нас смярдзіць на ўсю мапу. Так, асцярожненька, азіраючыся на ўсе бакі. Вось, які пункт, скажем так, ускосна кажа, што Наваградак быў сталіцай ВКЛ першай. Тое, што Міндоўг ці то браў шлюб, ці то хрысціўся Наваградку. Я ўжо так не ўзгадаю табе дакладна, але паводле гэтых летапісаў узгадка такая была. Гэта не азначае напрамую, што гэта было сталіцай, але дзе, як не ў сталіцы гэта рабіць, правда ж? Але ўсё роўна спрэчкі існуюць, цягнуцца. Так, варта ісці долам, ці лепей ісці? Не, сюды трэба ісці. Наколькі я памятаю, там ўсё роўна прыйдзецца ўніз спускацца праз тое, што гэтыя... Так, як мы тут? Мабыць, сюды спачатку. Памятаю, што прама ісці немагчыма. Вось тут маецца на ўвазе па цёмнай гэтай вадзе. Добра. По цёмным лёдзе, а не по вадзе. Так, зараз мы дойдзем до пячоры. Так, глядзім. Рэдка, але ўсё ж такі сюды часам заходзіць медведь. Я памятаю, як я ад яго бегаў вось там каля гэтай вежы. Перад трынкам гэтым крыху спалохаўся. Так, усё добра. Скаймарк, вітанкі. Шо мы тут, калі ўжо да людзей выйдзеш? Ніколі. Не, дарэчы, мы ж выканалі ўсё ж такі. Правильно, бойся меня, паскуда. Вось. Мы ўжо ж выйшлі да гандляра. Шо, блядь, шалелы ці што? Ля. Побег. Все ж таки знайшов выйсце. Ну добре. Бяжы. А то адныя волки да медведзі. Ну так. Лепшыя сябры. Волки, медведзі. Вантробы. Вантробы. Скура. Мясо. Ось і все. Цягнемся на разборную чыгунку, каб зрабіць сабе куфар для засолкі. Бо потым трэба будзе рабіць нам дасягненне 25 дзён пражыць у шахце Лэнгдона.
Гэта вельмі шмат мяса патрабуе. То будзем прыгатаўляць гэтае мяса на разброенай чыгунцы, а потым пацягнем туды, мабыць, на гэтым на валоцы. А можа так, проста ў кішэню напіхаю, пару разоў з гэтым з заплечнікам прайдуся туды-сюды. Все ж таки там можна за адзін дзень прайсці ад разброенай чыгунцы да забруджанай зоны. Паскідаць туды-сюды. Ну, карацей, за тыдзень перанесці гэты аб'ём мяса. Ну, а ўжо потым туды ўніз. Вядома, непасрэдна ў шахту. Ой, чаму я сюды паўзу? Тады у нас тут уваход. Шкада, што няма сонца. Я б зараз сабе распаліў бы, паходню зрабіў бы. То прыйдзецца, мабыць, карыстацца ліхтаром. Ну, нічога не бачна. Амаль што. Глядзім. Так. Man, this pack is getting kind of heavy. Йоу, у гэтай пячоры няма вугалю, ты што? А, у гэтай ёсць, добра. Вугаль мне патрэбны. Вугаль гэта карысна. Так. Тут у нас нават штосьці сохне. Так, а там же ж будзе яшчэ вугаль, слухайце. Так, між я пайшоў. А здалёку бачыў, што тут же ж па кутах таксама ёсць. О, вада. Дым. Так, і все. Нешта тут у нас вогнішча ёсць, і больш нічога няма. Мы тут усё высмакталі. Мне падаецца, у нас было тут мяса. Так, ці не, вось бачыце, тлушч ёсць. А, во, мы сюды скідалі. Зразумеў. Я зразумеў тады. Так, усё. Што у нас па часе? Мы яшчэ паспеем дайсці да нашай майстэрні. Выдатна, выдатна. Во, урадзіла як добра. Так, корпікі мне не патрэбныя. Хай жывуць. Хай Лёха пацешыцца, што мы жывёлу не забіваем. Так. Лёха цешыцца. Гэта добра, так. Это мне не трэба. Ось тут у нас павінна быць штосьці яшчэ, правда? Бачу, там ляжыць кара. Тут галінка, вось тут кара.
Что такое Саня? Пэй, гэта што? Ты да каго звяртаешся? А, Саня, гэты мем ватафаки. Здравствуй, чужая милая. Ты про гэтага, Саня? Так, насколько я памятаю, на тым пагорку нічога не было. Звычайно. Там уходим сюды. Тут у нас галинка, галинка, галинка. Немножко подымем. Так. Смайлик, Солодуха. Человек сам себе мем. Так. Легенда. Легенда просто режимная. Вось вы ж разумееце, што гэты чалавек, ён цалкам адпавядае гэтай эпохі, так, гістарычнай, якая вось ідзе ад пачатку 90-х і да сённяшніх дзён. Ён ужо стары, вядома, ды і рэжым увесь не малады, але вось ён адзін, мне падаецца, найбольш мастацкі адаптавана і проста прекрасна увасабляе гэтую вось эпоху. Гэта 30 гадоў. Саня молод душою, правда? Не, в этом ніхто не сумнеецца. І нават пытання такога не стаіць. Так, там нема, там галінкі. Так, а тут яшчэ кара. Ой, штосьці я гэта мінуў. Ты што? Ашмарэл. Такое багацце пропускаць. Так, усё. Тут няма нічога. Правы. Правы, так. То бок мы тут пайшлі ось сюды, направо. Усё. Сыходзім. Сыходзім. Вядома, мы пойдзем не па тросе. Мы будзем спускацца на кукішках, па скалах. І адразу на разбруную чыгунку. А, яшчэ і зубамі. На 300 малады. Мне вельмі спадабалася, дарэчы, калі раптам не глядзелі ж, рабіў Чарнуха, як яго Міністэрства сапультуры, канал на Ютубе, ён рабіў ролик пра Саладуху. Паглядзіце, ён мне там вельмі спадабаўся. Проста шыкоўна. Чарнуха добрый журналіст, вельмі падабаецца. Ой, паскудства гэтае блахастае. Будзе чакаць мяне ўнізе зараз. Так, а дзе мы тут спускаліся звычайна, ўжо не памятаю, вось тут ці тут. Так, тут у нас паходні ляжаць. Дрэвы. О, можа тут спусцімся. Дарэчы. Чаму б і так? Оп-оп-оп, як котка па скалах. Так, скотч. А, скачи, кажеш? Не. Не. Высоко. Ноги б собі подвернула б яна. Яна ж і так на абцасах ходить. Яна вось можа ісці по таким вось месцы, як гэтае. І звярнуць сабе ногу. Лёгка. Що ж ти, волоцуга? Пайшоў прэч. Это моя стежка. Куды ён пайшоў? Ага.
О, бачите, які послухмяни. Я б сказав, куди фіга, туди дим. Пам'ятаєте, таке було в дитинстві. Ось, а тут у нас вовк пішов. Куди ми йому кукіш скрутили, туди я не пішов. Дико працювала ж. Вядомо, працювала. Але ж і ми ж не ведали, на вовку яно працює ці не. Ось, бачите, працює, будете ведати. Так, что у нас тут? Все тихо, спокойно, слухайте, нешта дзіўныя рэчы робяцца на гэтай мапе. Я памятаю, як я упершыню праходзіў. Ну, у сэнсе упершыню, вось, калі там быў 14-18 год. Плюс-мінус я праходзіў упершыню гэтую гульню. Некалькі спроб было. І кожная спроба, вось тут, з гэтага боку, на гэтай чыгунцы заўсёды быў мядзведзь у мяне. Курва, я так баяўся гэтага месца, вось выходзіш з гэтай разбуранай чыгункі сюды, ну і адсоткаў 50, што ты сустрэнеш гэтага тлустага вось на сваім шляху. А тут мы гуляем ужо колькі, другі год запар. Ён ніводнага разу не сустрэўся. Дзіўная рэч. Простыя словы. Дзіўныя рэчы. Учора, дарэчы, слухаў. Ностальгаваў. На слязу не прабіла, але было хороша. Ужо памёр. Но мы ж яго тут не забівалі ніводнага разу. Дарэчы, нават не палявалі на яго тут. З 14-го году. Я не памятаю, калі яна выходзіла гэтая гульня. Ці з 18-го году. Памятаеш, що недзе тады гэта было? 16-й, можа, год нейкі. Карцей, даўно. Але я памятаю, што гуляў не з першага году, як яна выходзіла. Чакай, сёння у нас 26 год. А гульні 11 гадоў, то бок яна 15-го года выпуска, правда ж? Атрымліваецца. А во, кажа Вадзім, што 14-го ўсё ж такі. Не, я памятаю, што не спачатку гуляў, значыцца, дакладна не 14-й гэта быў. Вось гэтае маё першае захаванне. Цішэй. Патрымайся ўжо крыху. Засталося, ведаеш табе. Ну давай, ну што такое? Колени подыми. О, дякую Богу. Зараз кожнага разу, калі я выходжу з гэтага пагорка, узгадываю, як нам тут волк потрапіўся, калі мы рыбу цягалі. Так, ну все, трэба ўзяць в руки. Потому что тут уже можа быць ваўчына. Нам трэба быць пільнымі і асцярожнымі. Все ж таки свая срака бліжэй. Крыўдна будзе, калі ён падзярэ яе. Так. Штосьці ляжыць, наколькі я памятаю, там у нас пячора, правда ж? Вось там вось. Так, ёсць.
То бок гульні ўжо атрымліваецца 12 год. Жудасць якая. Так, сюди. Пам'ятаю, там був очі недалеко. До речі, ён і вив, напевно, зараз. Ось там. Бадявся звичайним. Так, ну что, мы на месцы. Галоўнае, каб толькі сякера тут была, бо інакш нам не парубаць гэтыя дровы. Вось гэтыя дров маецца на ўвазе. Бо нам іх трэба будзе шмат. Змена надвор'я, блін. Здаецца, прымітыв, а усе юзаюць. Так. Ну, я ўжо казаў, што гульня гэтая, яна класная не тым, што яна, ведаеш, як гэтая Call of Duty. Вось у яе ўсё перадавой заўсёды. Як ты не паглядзіш на маркетныя праспекты гэтыя, ось яны там топ-топ. Яны там, і сюжэт у іх экшоністы, просто самы экшоністы з усіх экшоністых. І гэтая, бляха, трасіроўка прамянёў, і я не ведаю, там тэкстуркі Full HD ці 4К, ці там рэжымы нейкія тое-сёе, карацей, вось накручваюць, а па факце гульня, дай бог, каб 1 год гулялася. Вось, шчыра кажу, нават мне падаецца, фанаты гэтай гульні не гуляюць у яе год. Бо калі я набыў сабе апошнюю частку, я нават ледзь вытрываў прайсці яе да канца сюжэтку. Просто немагчыма было. Такой лухты ў сваім жыцці ніколі не бачыў, асабліва за гэткія грошы. А куды ты пайшоў? Чуеш ты, валацуга? I'm starving. Жанчына, цішэй. Тут ваўкі бадзяюцца. Дзе ён? Дзе гэтае гаўно? Забей зяпу, курва. Шуміш да халеры. Так, мы яго залутаем мертвую. Трохі пазней. Бо нам мяса патрэбна. Трэба паглядзець адразу тут, ці ў нас ёсць мяса прыгатаванае. Тут няма. Халера, толькі што ось не падабаецца гэты туман. Нам гэта не спрашчае паляванне. О, усё ё. Прыгатаванае, давай. Наядайся, дзяўчынка моя. Чатыры гады таму занастыла за Стронжхолдом. Так, прыйшлося паграць, і мілорд, людзі залышаюць. Так. Ёсць такое, ведаеш, часам у людзей. Age of Empires, мне падаецца, там тое самае. Нейкія такія вось розгаласы. Так, прынады няма, добра, падзем. А хаця... Тёпла. Не хочу заходзіць, не. Не хочу заходзіць, праз тое, што надвор'е можа змяніцца ў горшы бок. Пойдем, зараз мы залутаем гэтага ваўка. Прывабім сюды, каб яны цягнуліся. Пакуль мы будзем яго лутаць, цягнуць. Каб падышлі да нас бліжэй, ваўкі усялякія. З мясцовых. Так. 52 хвіліны, во. Халера, ўжо вечар.
Ужо вечар. Ну, можна адкласці, вядома, паляванне на наступны дзень, This pack is getting too heavy to carry. але... Ну што, пасмярдзім крыху? Давайте, мясцовыя драпежнічкі, набягайце. Так. Кішки падымаем. Тут мы не бачым, правда? 1 килограмм. 1. О, вось гэта. Гэта мы сюды адсартавалі, так. Тлушч сюды. Тлушч у магільнік. Тут. Паладзін, вітанкі, Макс, ты летом рэдка стрыміш, альбо зусім не. Не, абсолютно нічога не змяняецца летом. Какая розніца, летом ці не летом, слухай. Мне ж прывязка ідзе да працы, хутчэй. This pack is getting kind of heavy. Так, во, вантробкі тут. Куды ты? Так, гэта мы сабе закінем. Так, усё. Добра, давай сюды. Хобана. Перадаць. Вантробы. Оп, не тое. Свежую скуру. Так, паколькі у нас ёсць ужо ваўчынае нагавіцтва, адпаведна, будзем сушыць скуры ваўка. Так, давай паглядзім, колькі у нас там інструментаў і дзе яны ляжаць. Бля, тут у нас і гэты... Ой, божухна, сякера сюды. Мы тут... У нас тут клондайк, вось што я вам скажу. Сякера ёсць, гэта ёсць, гэта трэба будзе цягаць у іншае мястэчка. Як яно там чакае? О! Ось так. Давай, о. Стакнулася, добра. Час адпачынку, а не лонгдарку. Хвіліночку дайце, калі ласачка, я на латок, як кажуць нашыя каточкі. Так. Час адпачынку, а не лонгдарку. Не, летом і ўсё тое самае. Ты просто, калі раптам нейкае пытанне такое маеш, ты паглядзі лепш на Ютубе. Ужо тры інструменты сабраліся. Трэба адсюль гэта ўсё выносіць. Я пра гэта забыўся, слухайце, што у нас тут ужо быў гэты. Ну, добра, ладно. Як-небудзь ужо. Так, мы гэта справімся. Пойдем зараз все лишнее поскидаем.
на Ютубе, там же ж усё ёсць, захоўваецца і відэа, якія я раблю асобна ад стрымаў, і гэтае. І стрымы захоўваюцца, я ж дасюль яшчэ магу паглядзець свой стары стрым. Першы. Запусціць, паглядзець, што да чаго, як было. Так, тут добра, тут добра. Гэта мы скінем. Так, па вопратцы ўсё добра у нас, правда? Тут нічога не трэба рабіць. Во, вось гэтае толькі трэба. Давай вось мы сюды гэта пакладзем. 27 кары. І адпаведна занясем зараз вось дровы гэтыя пад нашу крыніцу вогнішча. Вось сюды, ага. Вода ёк крыху. Кінуць усё. А вугаль, дарэчы, вугаль. Мы туды, пад горн. У нас тут няма ніякай скрыні, правда? А, во, мы сюды поставили. Тут молот у нас, бачите? Все, так, готово. Так, як мы там себе пачуваем? 42. Все равно, слухайте, некая перавага. Надвага, выбачаюся. Величезная. Ну, добра, потым. Адзем. Так, выбачаюся, Вадим. Чые суды расійскі дэрэвалюцыйны пісьменнік на тыпу Гоголя, што пісаў пра ўсялякую чартаўшчыну, я думаў, і не прыгадаў, здаецца, фактажу простага дафіга. Бляха, вось гэтае пытаннішка. На гэты конт я табе не падкажу. Я не ведаю такіх. Так, давайте аккуратно, бо я памятаю, што і злева былі драпежнікі, і з правага боку былі драпежнікі. Мне зараз галоўнае пасекчы ваўкоў, каб яны не перашкаджалі, а ўжо потым, калі мы зробім сабе куфар, завалім медведзіка. Альбо скарыстаемся мясом. Што гэта у нас там так шмат кранкачоў лётае? Так, яшчэ не заўважыў солі. Дзе б у нас была соль на мясцовасці? То бок яна адпаведна там будзе, правда? У хаце. Якеру мы знайшлі, гэта будзем рабіць под тым крыху. Так. Вы ўсе пра ботоў там спрачаецеся, засранцы. Не, YouTube гэта нейкая боль апошнім часам. Вось, YouTube гэта боль. Я просто яшчэ ж апошнія стрымы, я плашку раблю на YouTube, дзе пішу тэкст беларускі. Просто логіка была якая? Типу, хто ўбачыць тэкст, то ўжо выпадкова не клікне, правда? Вось, і, мабыць, праз гэта вось статыстыка папаўзла ўніз па праглядах, па паказах. А ці YouTube апошнім часам гэта боль. Так, нікога нема. А можа, слухайце, сходзім туды наверх за соллю. Выюць, усё роўна выюць. 1, 2, 3. Добра, давай. It's dusk, so I can't be far behind. Сюка. Давай. Я тебе тут зараз пришпилю.
Так, ну а вы, паскудники, где? О, ён там чуеце раве. Ну што, залутаем гэтага? 4 кілаграмы, чакайце. Бо раптам што мы сабе насолім 4 кілаграмы, ой, 20 кілаграмаў ваўчыны. I'm not sure I can carry much more. Давай будем ісці тут. Яны ж павінны мяне пашуць, калі будзе тут мядзведь той самы. Ваўкі ты, якія налево пабеглі. Во. І гэты, і той ідзе. Добра, давай. Так, давай я адыду. Так, ну што, мядзведь ёсць? Так, чакайце, якасць ради цікавасці праслухаў пару апавядань сучасных расійскіх пісьменнікаў у стылі жахаў, што здывувала сацыяльны несмак і дужа слабка апора на расійскую мясцовую фальклорыстыку, а гэта вельмі здывувала, таму пытаю, чи было ў них штось путнае калісь. А, пра гэтае, слухай. Каб шчэ я ведаў. Ведаю толькі адную наконт, калі так можна выказацца па жахах. Гэта тое, што яны капіявалі вельмі шмат у свой час гэтага сталкера. Спрабавалі нешта, вось хтосьці пісаў у жахах. Адтуль толькі памятаю, а так, каб чытаць нешта на кшталт. Кінга. Я не памятаю ніводнага такого. Нешта нават там у фэнтэзі спрабавалі, памятаю такое. Але не, дарэчы, куды знік ВРВ? Топ, ВРВ можна заходзіць да Лепуса на Дыскорд і адзначацца. О, вот, дарэчы, ВРВ піша Ігор Сілоў. Нейкі. Но я таких не ведаю, не читал. Так, давай сюда. 3 килограмма. Да ёб твою мать, надежно, но. Так, і вось гэтае. Хоп-хоп-хоп. Ну я, дарэчы, мядзведзя не бачу. Ён бы ўжо адрэагаваў на нас. Я ўпэўнены ў гэтым. Так, зараз мы гэтую ваўчаціну зацягнем туды да хаты бліжэй. Трэба быць уважлівым, бо з гары могуць прыйсці ваўкі, якія вось на тым баку былі. А тут рэльеф такі непрыязны, то бок учэпяць. Раптам што. Па справах адышоў, але гэта недакладна. Гэта пра Лепуса ты кажаш, падаецца так. Здаецца, ён лётаў на Арыёне да месяца, знік і акурат перад стартам місіі. Гэта вы зараз пра што? Хто там куды лётаў? Вы там што курыце, паліце, га?
Усё. Так. Ну, мабыць, тут будзе каля 20 кілаграмаў, гэта мы пазней высветлім. Галоўнае, што ў нас ёсць сякера, і мы можам сабе спакойна ісці спаць. І з самага рання пойдзем лутаць сабе неабходныя гэтыя матэрыялы на куфар. Так. Палова гадзінкі яшчэ ёсць, мабыць, куфар паспеем зрабіць, паглядзім. Лягаем спаць. Оп. Лепу слётаў. На раёне. Ён там пятым, бо вы думалі, што закінуў банку нутэллу ў кадр. Блядь, ну ёб твою мать, ну. Гэтая цынга. Так, ну што, у нас крыху ёсць гарбаты, але прыйдзецца карыстацца вельмі шмат гарбаты. Так, усё. 2 гадзіны чакаем. Будзе распальваць сабе вогнішча, ды піць гарбатку. Гарбатку, каб аднавіць сабе вітамін С. Вось так вось. Оп! Вітамін С вылечана. Так, падкажы-ка мне, калі ласачка, што ў нас такое з вагою? 40 кілаграмаў, 45, гэта дзякуючы таму, што ў нас заплечнік зараз. Так, на плечах, так. Дровы. Дровы, не дровы. Так, гэта кілаграм бярозавай кары. Ну, можа гэта занадта, але давай пакуль скінем дзясятку. Нам трэба зараз схадзіць за соллю. Так, давай далей. Па вопратцы. Вопратку мы з сабой цягаем. Адзінае, што паўкілаграма гэтае мне не патрэбнае насамрэч. Каб не забыцца толькі, слухайце, пра наяўнасць гэтых кошак тут. Так, ось так. Калера. Давай вось так зраблю. Вось каб памятаць, што вось яны ляжаць, што нам яны патрэбныя, так. Але гэта не гарантуе нам нічога. Так. Далей. Тут у нас усё добра. Гэта мне не патрэбна, мабыць, будзе. З ножом пакуль што добра. Інструменты. Куды можна скінуць інструменты, апроч таго, што месца, дзе яны ляжаць. Мабыць, нічога я не буду пакуль што скідаць. Тут гэта ўвогуле не варта ўвагі, але 39 усё роўна маецца. Так. Так. 2 шашкі, 3 шашкі. Адзін туды. Зараз гэтыя мы факелы, ці як яны там завуцца, фальшфеєр, паскідаем. Вось адзін, другі. Ну, ось так, добре. Готово. Так. Стрелы, до речі, у нас, бачите, 20 стрел. Це вельми шмат, 2,5 кілограми. Що там на дворі? Чому так шумно? Чому так шумно, не зрозуміло. Ну що, ходім, позбираємо зараз мясцовые гэтыя галіны велічэзныя. Холодно, слухайте. А что так минус 13? Цікаво. За дрэвам схаваліся, уже минус 7, уже не так кепска. Ведаеце, што трэба паглядзець будзе, колькі гэта рабіць, якія рэсурсы патрэбныя, каб зрабіць сабе куфар, якія дошкі трэба рубаць. О, дошкі, галіна трэба рубаць.
Вось тут можем гэта паглядзець, не? Мэбля... 8, так? Гэта у нас ёсць. Furniture Workbench. Што? Яловыя дровы, 10 яловых дроваў. Furniture Workbench. І 10 кедровых дроваў. Так, ну гэта будзе доўга. Кедр. Трэба шукаць кедр. На пачатку, а потым яловыя. 10 сюды, 10 туды. А, чмурэць. Елкавая ёсць. Давай сякеру 58 хвілін. Так, сіні фаер супраць зграйных ваўкоў падчас авроры не працуе. Недавно толькі даведаўся. Падчас зяння там, мабыць, нічога не працуе, не? Яны проста настолькі раз'юшаныя, што нават вогнішча, падаецца, на іх не дзейнічае. Так, дровы 3. Гатова, так. А мядзвежы спальнікі скідаў ці не? Вось тут проста на падлогу. Не скідаў, а гэта 3 кілаграма. Працуе адреналінавы шпрыц і... Ну гэта так. Пытанняў няма. Шпрыц працуе. Так, давай-ка мы тут адпачнем, пакуль адновім сабе тэмпературу. Так, ужо есці хоча малая. Ну, патрымайся крыху, ведаеш? Мы пакуль тут парубаем мясцовыя галіны, слухайце, надвор'е такое сабешнае. Пятьдесят 58, таксама яловы ўсё. Бок мы сабе на куфар ужо знайшлі 6 драўнін. Нам толькі засталося кедравых знайсці яшчэ. Ну, раптам што пойдзем туды, у тую частку мапы. Сюды, так. Готово. Кавалак мяса навернули. Так, и горбатки так само навернули. Давай посядзім крыху, пагрэемся, а потым паглядзім, што будзе з надвор'ем. Трэба будзе вырашыць, што нам рабіць далей. Калі будзе далей завіруху развівацца, то вядома, што можна падумаць пра тое, каб напарыць сабе гарбаты. О, блін. Так, там будзе што злева яшчэ, ну мусіць быць, слухайце. Ось ще галінки. Так, ялове.
Ну, лічы, што мы назбіралі сабе. О, адзін туды, мы не змерзлі. Кедровая, добра. Кедровая, гэта выдатна. О, пацяплела. Пацяплела. Так, адзін тады ў той бок, там яшчэ ляжыць. Нам што кедровая, што яловая, ўсё патрэбнае. Пальму знайдзе. Ага. Так, гэтых пашвар мы залуталі ўсіх абсалютна. Ух ты, бляха. Гэта кедр. Шыкоўна. Так, ты сюды хадзі. Ты елка. Шыкоўна. Елка апошняя. Елка апошняя. Яшчэ трэба дзве кедровыя. Выдатна проста. Так, давай яшчэ одну кедровую. Вось гэта, мабыць, елкавая галіна, правда? По форме нібы падобная. А вось гэта будзе кедр. Стопудова. Хе-хе. Ты глядзі, як я ў раслінах пачаў разбірацца. Всё. Ресурсы маюцца. Мы знайшлі ўсё, што нам было трэба. Так, засталося толькі соль. Засталося толькі знайсці соль. Соль у мяне павінна быць там у хаце. Ну і мядзведзя, вядома. Каб усё ж такі нам гэтае мяска па дастатковай колькасці было пад бокам. It's getting dark out here. Time to look for shelter. Так, давай подлічым, колькі у нас. Ой, вантробы. Гэта ўсё кілаграмовае. Я тыя, якія не кілаграмовыя, не збіраў кавалкі. Так, я бачу 15 кілограм толькі ёсць. Калі быць дакладным, то 16. Нам ще одного вовка треба задушити. До речі, в реалі м'ясо медведя дуже стрьомно їсти. Його печінка зараз інтоксидана тишка вітаміна А і смерть. Так. Як у принципі усіх драпежників, кого ти не возьми, усіх небезпечно їсти. Я пам'ятаю, що... Вантроба, поверни. Пам'ятаю, що у мене сябра був колись паляўнічы. Любив паляваць. Ось, дык нават калі дзіка забіваў, ды і тое. Вельмі пільна трэба было оглядаць ягонае мяса, каб раптам не падхапіць нейкую заразу. Так, тут мы... Вось яны, вось, ага. Скидаем яловые дрова, правда? Угу. Так, а ось сюди мы скинем кедровое. Кедровое нам треба буде. Не. Ось сюди мы скинем гэтае смецце. Ось, там же ж водится у іх. Ж грызут усялякія жалуды. Так, зянне пачынаецца. До речі, дзіўна, мы ўвесь дзень рубалі дровы і не стаміліся ні халера.
Куды? Сядзімо. 2 гадзінкі. Так, ну что там пишут? Якія апошнія навіны ў нас? Спадар Дэніс. Учора ўвечары я адвёз адзін з грузавікоў Багну. Мяркую, вам варта ведаць, што на пераходзе да загадкавага возера адбываецца дзіўная справа. Я бачу чалавека на дарозе, але ён уцёк раней, чым я паспеў да яго наблізіцца. Праз пару хвілін, калі даехаў да тунэлю, нейкія дурні пачалі кідаць камені ў машыну. Сёння раніцай Чарлі адвёз грузавік назад у цех, а я застаўся ў лагеры Брейер-хаус побач з дамбай Картера, каб скончыць працу. Таму, калі вам цікава, адкуль на ветравым шкле вялізная расколіна, то вось адкуль. Джары Балтимер, каманда нумар 2. З жыцця, якое ўжо ніколі не павернецца. Так, 0,77. Быў перыяд, калі багата палярнікаў травануліся пячонкаю белага мядзведзя. І пайшлі. Ну, вядома. Усё гэта сумна. Так, лягаем спаць. На раніцу нас чакае праца з драўнінаю, каб зрабіць першы варштат сабе на пачатку. Варштат для вырабу мэблі, тому што куфр лічыцца мэбляю. Пярог Брейер-хаус, непаганая штука. Да, бляха, зноўку гэтая цынга лезем. Ну так, я памятаю, што, падаецца, хтосьці нават выкарыстоўваў яго як асноўны для хіляння на пакутах, на складанасці пакуты. О, добра. Так, хадзім. Паколькі мы ўжо можам пачаць. То я мяркую і пачнем. Так, простыя інструменты і вось гэтыя інструменты. Добра. Толькі адзін, дзе мы будзем над гэтым працаваць? Тут. Але ўсё роўна можна ж будзе рабіць тое ці іншае. Так, вось сюды. Пачаць вырабляць 4 гадзіны. 4 гадзіны. Ну, 2 гадзіны мы можам вырабляць зараз. Калі куртак шчыпаю, саме те для дня аднаўлення каларыйнасці. Для аднаўлення курпікаў шчыпаць? Гэта як? Тун. Так, куды ж цябе упердоліць? А давай сюды, слухай, вось каля гэтых правадоў. Дык а дзе ён, слухайце? Інвентар. Вось тут. Кинуть 15 килограммов. Да ёб твою мать. Як його поставить? Тому його можна тільки кинуть тут. Ділку скуволить. Ось тут я могу себе поставить? Нажмі режим кастомізації. Ось я у ім зараз. Я зараз у гэтым режиме. І
Інвентар узяць, размясціць. А, все, я здагадаўся. Так. Гэта мы зрабілі. Адзін грызанем крыху мяса. Як там у нас, дарэчы, з надвор'ем? Можа, ёсць сонейка, можна спакойна, бяспечна морыць. О, ну то выдатна. Давай. Зараз мы сабе напарым тут гарбаткі. Ну, не тут, мы пойдзем туды. У памяшканне сваё. Хаця, лепш тут пасядзець праз тое, Come on, што little fire. у нас тут Perfect. ўсё ж такі вонкавае асяроддзе. Размяшчаем гэтае сюды. Гатуем так. І вось гэтае давай вось так. Ага, воды не хапае, так? Ну што, давай ваду. Давай ваду, паскуда ты гэткая. Пойдем возьмем воды. Трэба, ведаеце, вось тут паставіць будзе ваду. Так. Вось тут паставіць кацялок. Там узяць все ж таки бляшанку. А там тут паставім ваду, а там будзем гатаваць сабе гарбату. Гатуем, так. Додаем палочку другую. Берем походню туди. Так, бо води нечто зовсім тут мало. Так, пакуль што зробім. Сюди колькі води. Пол-літра, не, дякую. Давай літр сюди. Як там цинга наша душить. Поднимай, размещай и вот так, хоп, хоп. Так, 2 литрики. Все, працуем. Так, нешта сёння доўгі стрым, ты раней пачаў? Та не, падаецца, на хвілін 10 толькі раней пачаў. Ну што, ты мне зараз задзьмуеш вогнішча, праўда? Не будь гаўном. Не задзьмувай мне вогнішча. Задьму все ж таки. Паскуда. Добре, ходім унутр. Не, ну, клаустрофобію, в принципі, дик я не боюся, просто що тут є печора. $21-29, так. Давай-ка мы воду вось гэтую все ж таки позбавимся. Так, сюди.
Ведаеце што? Навошта я тут складаю ваду? This pack is getting kind of heavy. Адзін туды паставім усё гэта. Ой, халера, забыўся на адну справу, трэба гэта ўсё зараз выпраўляць. Так, давай сюды ваду пакінем. 12 літрыкаў нашых. Хаця зараз гэта ўсё выстаўляем і завяршаем стрым. Выбачаюся. Але трэба. Вось так. Вось такія справы. Так, мы працягнем ужо у чацвер. Крыху тут яшчэ пазамарошваемся наконт вады і гэтага такога усяго добрага. Ну і завершым мы ўжо будаванне гэтага куфара троху пазней. Дзякуй усім велічэзны. Хто там глядзеў без падпіскі, абавязкова падпісвайце, упадабайце відэа. Мы пабачымся заўтра на стрымы па Far Cry. Паслязаўтра гэта будзе ў нас лонгдарк, на пятніцу яшчэ не вырашыў, што гэта будзе, але штосьці будзе. Усё, усім пакуль, добрага настрою, добрага дня. Да пабачэння. Не забывайцеся абавязкова, ніколі не забывайцеся падтрымліваць вольных беларусаў і Украіну. Зараз мы пайдзём у рэйд, як звычайна гэта робіцца ў нас на Твічы, хто там ёсць, Раліф ёсць, паляцелі да Раліфа. Усё, перадавайце яму вітаначкі мае шчырыя, сардэчныя. Вось, але я паляцеў. Ну, корабель